Спяваем разам. Свята песеннага мастацтва падарылі віцяблянам выхаванцы школы і дашкольных устаноў вобласці. У палацы творчасці дзяцей і моладзі прайшоў абласны этап рэспубліканскага конкурсу на лепшы харавы калектыў. У ім узялі ўдзел пераможцы рэгіянальных тураў. За выступленнямі майстроў харавой музыкі і вакалу назірала наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. Право першым выйсці на прафесійную сцэну прадаставілі гаспадарам свята віцебскаму вакальна-харавому калектыву «Дзвіна», які вось уже 8 гадоў радуе сваёй творчасцю прыхільнікаў харавога мастацтва. Іх вакальнае майстэрства ацэньвае прафесійнае журы. Для ўсіх удзельнікаў патрабаванні адзіныя. Выступленне доўжыцца не больш за 20 хвілін. Наша главная задача – это получить удовольствие от того, что мы делаем. Это сделать так, чтобы зрителям понравилось наше исполнение. Ну и очень хотелось бы занять призовое достойное место. Очень важно, чтобы от каждого шла одинаковая отдача и чтобы каждый душой и сердцем переживал за то, что он делает. Рэпертуар шырокі, аднак па ўмовах конкурсу абавязкова ў ім прысутнічае народная песня. Між іншым, юныя харысты з такім жа задавальненнем выконваюць і класіку, і англійскі джаз, і знакамітыя сучасныя шлягеры. На сцэне лепшыя з лепшых. На абласны этап трапілі 7 калектываў з Віцебска, Полацка, Новополацка и Орши. Нам уже 2 года, но за это время мы очень много где поучаствовали и выигрывали. Мне очень нравится заниматься пением, так как оно меня развивает и делает меня хоть чуточку, но лучше. Благодаря моей самой любимой преподавательнице Елене Михайловне. Падобны конкурс ладзіцца ўсяго другі раз, аднак паспеў заваяваць папулярнасць сярод удзельнікаў, юных аматараў харавога мастацтва. Резко увеличилось количество наших хоровых коллективов, репертуар стал разнообразнее и исполнительское мастерство выросло. Конечно, это очень большой плюс. Пераможцы абласнога конкурсу прадставяць Віцебскую вобласць на рэспубліканскім этапе. А гэта 2 калектывы ў 2 узроставых катэгорыях да 14 гадоў і старэйшыя. Інна Кірыенкава, Олег Чарняк, навіны Віцебск.